Вітаю, сябры. Распачынаем эфірны дзень на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава, а моя сённяшняя госця гэта нізавая актывістка, гендерная экспертка Наста Базар. Наста, вітаю. Вітаю. Мы з тобой сустракаемся ў адзін з 16 дзён актыўных дзеянняў супраць гендернага гвалту. Раскажы, калі ласка, нашым гледачам, слухачам, так, чаму важныя гэтыя дні і што цягам іх адбываецца? Ну, гэта дні, калі грамадства прыцягвае ўвагу да праблемы гендерна-абумоўленага гвалту ў дачыненні да жанчын. Насамрэч, я, напрыклад, не тое, каб надта на іх акцэнт раблю, тому што для мяне гэта 16 дзён, гэта кожны дзень у году, у годзе. Вось, але ў гэты 16 дзён максімум даецца інфармацыя пра тое, што адбываецца, чаму гэта з'яўляецца праблемай, што мы можам зрабіць з гэтым. Я думаю, што шмат ўжо бачылі статыстыку за 23 год, што ў свеце кожны 10 хвілін забіваюць жанчыну альбо дзяўчынку. Забіваюць. Это не памірае ад хваробы, гэта не дзяўчыны, якія самі нешта робяць, да? А это жанчыны і дзяўчынкі, якіх забіваюць. І я ў гэтым моманце адчуваю сябе, як у кіно «Не глядзіце наверх», таму што нібыта мы ўжо кажам вось пра... Ну, я не ведаю, які яшчэ можна доказы, прыклады прыводзіць, каб людзі нарэшце зразумелі, што гэта праблема. Вось таму гэта 16 актыўных дзён, яны так вось прызваны яшчэ больш звярнуць увагу на гэтую праблему і на яе вырашэнне. У гэтыя дні ты прэзентуеш справаздачу, якую рабіла разам з прававой ініцыятывай і якая тычыцца сексуалізаванага харасменту ў асяроддзі беларускай эміграцыі. Скажы, чаму гэта стала патрэбным? Ну, усё пачалося вясной, калі была згвалчана і забіта Ліза Герцен, і, дарэчы, вось якраз учора пачаўся суд над яе забойцай у Варшаве, і тады я запусціла хэштэг «Хопіць гвалціць», і ён стаў такім беларускім мету. Гэта дагэтуль балюча чытаць, вельмі шмат напісана, але не менш было расказана офлайн, і гэта былі, ну, ўсё тое, што ўжо апісана. Напрыклад, тое, што жанчыны часта забываюць пра такія сітуацыі, пра то, ну, таму што так працуе псіхіка, што псіхіка сябе беражэ і сцірае проста з памяці. І вось пад гэту хвалю «Хопіць гвалціць» вельмі шмат жанчын, напрыклад, паўспамінала пра сітуацыі, якія былі ў іх там у 16 год, напрыклад, у 14 год. Сітуацыі, у якіх яны думалі, што ім падалося, а гэта не падалося. Але таксама пачалі з'яўляцца гісторыі пра харасмент. У першую чаргу не буду скрываць, гэта з'яўляецца менавіта ў медыа беларускіх, тых незалежных медыях. І калі я пачала пра гэта гаварыць, была такая зваротная сувязь, што гэта такія разавыя як бы выпадкі, гэта, ну, як бы, ну, бывае. І я вырашыла праверыць, ці гэта разава. Вось, насамрэч, гэта вельмі шмат патрабуе сілаў эмацыйных у першую чаргу, таму я так вось не змагла гэтым узяцца там улетку, у пачатку восені, але зараз так, дзякуючы у тым ліку правовой ініцыятыве, прапанавала ім, яны пагадзіліся, і мы разам робім эту справаздачу. Аказалася, што не, гэта не толькі медыа, гэта шмат шырэй. Чаму зараз? Таму што я лічу, што пакуль мы гэта не зменім, мы не зможам пайсці далей. Я разумею, што і гэта правільна, што кожныя актывісткі, актывісты, якія займаюцца нейкай справай, яны будуць сказаць, што вельмі важна вось гэта, і я, напрыклад, згодна, там, не ведаю, з экалагінямі, эколагамі, да, што трэба ўжо думаць пра экалогію. Я згодна там з рознымі накірункамі, але тут мы зноў трапляем у сітуацыю, калі нам кажуць зараз не да гэтага, давайце спачатку палітыка, эканоміка, а потым калі-небудзь мы прыйдзем да жанчын, а там ЛГБТК, пенсіянеры, ну, пазней. А я хачу якраз не я, а ў прынцыпе фем-супольнасць мы з 20-го года кажам, што калі б у нас не было такого ўзроўню хатняга гвалту, калі б не было такого ўзроўню гендернага вось гэтага гвалту ў дачыненні да жанчын, не магло бы быць такога дзяржаўнага гвалту, які здарыўся ў Беларусі. І таму варта пра гэта гаварыць зараз, таму што мы заяўляем, што мы хочам дэмакраты. Ну, прынамсі, окей, большасць з тых, хто з'ехалі, заяўляюць адкрыта, што мы хочам дэмакраты, мы хочам свабодную Беларусь. Але мы пачынаем будаваць тое самае. Гэта нармальна, таму што мы жылі ў той сістэме, у якой гвалт быў нармалізаваны. Мы прывыкалі да яго. Як сказала Антаніна Сцібор, адна з экспертак, якую я апытвала вось для этой справаздачы, мне вельмі спадабалася, я вельмі з ёй згодна, што
Мы у любым разе, жывучы ў Беларусі, былі ў адной з трох ралей. Альбо мы назіралі за гвалтам, альбо мы былі пацярпелымі, альбо нават мы самі маглі рабіць гвалт, нават калі мы гэтага не ўсведамляем. І яна вельмі класны прыклад правяла. Калі мы глядзім, як там, не ведаю, 12 гадзін сядзяць людзі ў адной залі і слухаюць аднаго чалавека, без магчымасці выйсці ў прыбіральню, папіць вады, паесці. І мы, як бы, кажам, так і мы трэба, таму што яны гэта выбралі. І гэта і ёсць нармалізацыя гвалту. Мы з'яўляемся сведкамі гвалту, мы яго нармалізуем. Таму у нас гэты вопыт ёсць, і з гэтым трэба нешта рабіць. Першае, это прыпыніць, канешне, гвалт, але агучваць і рэфлексіраваць. Пакуль не будзе агучана, яно не зменіцца. Таму што пакуль мы як там эта фраза была, молчание это я, да? Пакуль мы маўчым, мы нібыта на гэта пагаджаемся. Чаму менавіта сексуалізаваны харасмент? Я брала шырэй, і на дадзены момант мне вядома больш за 40 выпадкаў у розных сферах беларускага грамадства эміграцыі, але мы сканцэнтраваліся менавіта на сексуалізаваным гвалце, харасменце, каб немагчыма было адцягнуць увагу, таму што Прабач, што перабіваю, можа быць, патлумач, што такое сексуалізаваны харасмент? Харасмент і чым адрозніваецца сексуалізаваны? Я вось кажу, чаму менавіта мы звузілі і так распавесці пра што это, таму што я таксама не надта разумела. Я ведаю, што такое хатні гвалт, на жаль, але харасмент. Гэта па факту, гэта проста пераклад слова дамаганне. Гэта дамаганне у любым абсалютна праяўленні. Гэта можа быць і сексуалізаваны, таксама прынцыпова, чаму, напрыклад, там мы фем-супольнасцю і міжнародная таксама фем-супольнасць выкарыстоўваем слова сексуалізавана, не сексуальны, таму што сексуальны гэта ўсё-такі пра асалоду, гэта пра стасункі, пра задавальненне, і каб не змешваць вось гэта ўсё прыемнае, як бы мы называем сексуалізаваны, каб ўсё-такі раздзяляць. Дык вось, харасмент гэта дамаганне, гэта парушэнне правоў, гэта парушэнне межаў, і яно можа праяўляцца абсалютна ў розных як бы праявах. Гэта можа быць фізічна, гэта проста карыстанне вашымі рэчамі без вашага дазволу. Гэта можа быць праца ў непрацоўны час, напрыклад, па выходным, па начам, а мы гэта вельмі любім у эміграцыі, правда? Трэба ж усім працаваць, бо калі не ты, то хто гэта зробіць і ўсё такое. Гэта праца з невялікімі заробкамі, гэта не афармленне афіцыйнае. Это ўсё пра парушэнне межаў. Калі мы кажам пра сексуалізаваны харасмент, то гэта ўсё, што датычыцца, канешне, тэмы сексу. Гэта могуць быць нават жэсты, якія намякаюць на нейкі сексуалізаваны падтэкст. Гэта могуць быць каментары, якіх вельмі шмат, і вельмі паказальна таксама, што некаторыя жанчыны не ўспрымаюць іх усур'ёз. І я, шчыра кажучы, таксама не ўспрымаю усур'ёз. У мяне была нядаўна сітуацыя, калі адзін з маіх знаёмых калегаў з праваабарончага сектару пажартаваў сексуалізавана пра мяне, і я нават не зразумела спачатку. Таму што, па-першае, я не думаю, што пра мяне можна так думаць, мужчынам прынамсі, а па-другое, я не канвенцыянальна прыгожая, і я не думаю о сабе ў такім, як бы, кантэксце, і таму я адразу нават не зразумела. Толькі праз нейкі час я падумала, а якое ты меў права нават у жарце уяўляць секс паміж намі? Гэта, вось чаму так? Таксама сексуалізаваны харасмент, безумоўна, гэта ўсё, што датычыцца стасункаў на працы, стасункаў у сітуацыі ўлады. Вось што яшчэ вельмі важна зразумець пра харасмент, гэта тое, дзе абавязкова ёсць іерархія. Калі ў мяне ёсць іерархія, у мяне ёсць улада, і я ёй карыстаюся, сабе ў карысць, але парушаючы межы іншых, вось гэта для мяне харасмент. Калі я разумею, што можам браць не абавязкова працу, як вось фінансавую працу, да, напрыклад, праваабарончы сектор, валантэрства. Калі я, не ведаю, на пачатку паўнамаштабнага ўторгнення прыехала на вакзал у Кракаве, і нам сказалі, што вось тут ёсць кіраўніца, якая расказвае, як там што, там і сё, хаця дастаткова было проста павесіць. Тут сустракай, туды вядзі, і ўсё зразумела. Яна паўгадзіны нам расказвала, і я ў нейкі момант такая, што адбываецца? Таму што яна на нас крычала. У сэнсе ты на нас крычала. Мы прыйшлі ўначы дапамагаць людзям, ты толькі з-за таго, што ў цябе ёсць улада, да, табе далі вось гэтую прастору на вакзале, табе далі вось гэтыя паўнамоцтвы кіраваць валантэрамі, валантэркамі,
ты толькі з-за гэтага дазваляеш сабе на нас крычаць, а каля нас стаіць жанчына, якая 3 дні таму прыехала з Украіны, і яна хоча таксама дапамагаць. Вось яна такая самая уцякачка, якіх мы зараз будзем прымаць, а на яе крычаць. Вось гэта ўсё харасмент. Таксама вельмі важна пра сексуалізаваны харасмент, гэта пра флірт і пра секс. Чаму? Таму што, і чаму я пра гэта гавару? Таму што вельмі добры быў каментар у Косці Каверна на днях, я была у абычным утре. Ён кажа, што вось мы рабілі, а ў нейкі момант нам кажуць, бах, а гэта неправільна. Ну, вось таму, што некалі трэба сказаць, што гэта неправільна. І таму я гэта агучваю, што калі у вас ёсць улада, задумайцеся, калі ласка, ці пагадзілася б жанчына на тое, на што яна пагаджаецца, калі у вас гэтай улады бы не было. Калі вы галоўны рэдактар, кіраўнік, дырэктар, і вы запрашаеце ў рэстаран супрацоўніцу, сістэматычна ці несістэматычна, падумайце, ці можа яна адмовіцца. Калі вы, напрыклад, прадастаўляеце дапамогу, але для таго, каб атрымаць, не ведаю, спасылку на заяўку на медычную дапамогу, табе трэба распавесці, а што дакладна ў цябе з грудзямі? Ці дакладна табе трэба медычная дапамога, пра грудзі распавядзі мне. Чаму? Ці будуць звяртацца жанчыны потым? І гэта дакладна, адна з арганізацый, у якую маглі б звяртацца, напрыклад, журналісткі, і я ведаю шмат журналістак, якія не будуць туды звяртацца, разумеючы толькі, што ім трэба будзе прайсці праз кантакт з некаторымі мужчынамі. І ад гэтых мужчын будзе залежаць. І гэта такая сітуацыя, калі я залежу ад нечага, я гэтага патрабую, мне трэба падтрымка, мне трэба праца, да? Мужчыну гэтым часта не бачаць. І я з некаторымі камунікавала, і правда, а што такога, калі я запрашу на каву? Такога толькі тое, што чалавек, асабліва, калі гэта толькі нядаўна чалавек, якая прыехала, да, нам усім патрэбна падтрымку эміграцыі, думаю, на пачатку, да, і думаю, кожны гэта пацвердзіць. І ты запрашаеш. Ці можа яна адмовіцца, разумеючы, што яна хоча звярнуцца да вашай арганізацыі за падтрымкай? Ці не будзе ў яе думкі, што калі яна адмовіцца ад кавы з табой, што ёй могуць не аказаць падтрымку? А потым аказваецца, што так і бывала. Напрыклад, потым праца не было, да? Альбо яшчэ што. І наступна мы асобна паговорым, чаму жанчыны маўчаць, але для мяне гэта абсолютна не прычына гэта рабіць. Таму, калі жанчыны маўчаць, і для гэтага ёсць прычыны, мы іх амовім, значыць, буду гаварыць я. Значыць, я буду агучваць, што гэта не окей, што трэба гэта пераглядзець і трэба гэта мяняць. Наста, ты не называеш прозвішча ў сваім даследаванні ці справаздачы, так, як больш правільна. І некаторыя лічаць, што праз гэта можна падумаць, што ўсе кепскія, што ўсе як бы замешаны вось у гэтым харасменце і гвалце такім псіхалагічным. Добрая фраза ёсць, ведаеш, на вар'е шапка гаріт. Я ведаю людзей, якія насамрэч упэўнены ў тым, што яны нічога дрэннага не робяць, у іх няма сумневаў. І, напрыклад, адзін з галоўных рэдактароў, которому я казала пра тое, што у ідэале я б хацела, каб у кожнай рэдакцыі медыа, а ў ідэале ў беларускім бізнесе, да, і ў НДА сектары, каб у кожнай арганізацыі быў нейкі асобны дакумент пра харасмент, які падпішуць усе. На што адзін, напрыклад, з галоўных рэдактараў сказаў: добра. Я кажу: ты разумееш, што я маю на ўвазе ўсе, гэта на што і ваша рэдакцыя падпіша. І ён кажа: добра, я згодзін, таму што гэта правільна. І вось тут у мяне менш пытанняў, да? Калі чалавек кажа: так, я разумею, што ў гэтым ёсць сэнс, і разумею, навошта гэта, то я гэта падпішу. Калі людзі кажуць пра тое, што ой, падумаюць на ўсіх, а вось там ты кажаш пра ўсіх, я не пра ўсіх кажу, і давайте будем шчырымі, большасць з тых, пра каго я кажу, ведаюць, пра каго я кажу. Мая мэта не назваць імёны. Чаму яшчэ не называю імёнаў? Ёсць некалькі пунктаў. Першы, юрыдычны. Я не з'яўляюсь актаркай падзей. Калі якая-небудзь з жанчын, пацярпелых ад харасменту, альбо ад сексуалізаванага гвалту, альбо ад хатняга гвалту, заявіць пра гэта, і ёй трэба будзе падтрымка публічная, я ёй дам гэтую падтрымку, я буду за яе стаяць гарой, таму што я разумею, наколькі ў такіх сітуацыях патрэбна падтрымка. Але пакуль жанчыны самі не гавораць, я не маю права гаварыць за іх, таму што па факту гэта будзе клевета. У мяне няма доказаў, я не была там, да, я магу толькі верыць на слова. Чаму я веру жанчынам? Таму што любую статыстыку адкрыцця хатняга гвалту, сексуалізаванага гвалту, харасменту даходзяць да пабліка, ў лепшым выпадку, 2%. З іх
да суда яшчэ менш. Ну, то бок, гэта праўда так. І можна пераконваць мяне колькі заўгодна і сябе саміх, але я ўпэўнена, што ўсе, хто зараз слухаць, разумеюць, пра што я кажу. І разумеюць, што яны бачаць гэта штодня вакол сябе. Таму, ну, давайте просто перастанем самі сабе хлусіць. Гэта ёсць праблема, і яе трэба вырашаць. Таму першае, чаму я не называю імёны? Таму што я не з'яўляюсь актаркай, я не магу гэта сказаць, я не магу прадаставіць доказы. Па-другое, я зразумела, што калі нават будуць доказы, калі жанчына пойдзе ў суд, усё роўна знойдуцца прычыны сказаць, што ну, можна было б і не публічыць, да? Другое вялікае пытанне гэта вось гэты кэнсел, гэта выключэнне. Я не лічу, што я маю права некага вылучаць, і я лічу, што гэта адказнасць хай ляжыць на саміх людзях і за іх паводзіны. Плюс, я думаю, што варта тады нам усім грамадствам вырашыць, а як вярнуцца потым чалавеку, калі, напрыклад, вось вядома становіцца, ці ёсць нейкія механізмы вяртання. Шчыра, мяне гэта менш хвалюе, вось хай пра гэта думаюць ты, якраз такі, хто накасячылі, да? Але проста выключыць чалавека лёгка, гэта не зменіць сітуацыю. Я не хачу просто сказаць, вось гэты, вось гаўнікі, давайте іх выключым, звольнем і гэтак далей. Ну і што гэта зменіць? На іх месца прыйдуць такія ж гаўнікі. Я хачу, каб гэтыя гаўнікі перасталі быць гаўнікамі, таму я не буду называць імёны. Ну, трэцяе, гэта бяспека, безумоўна. Ну, я як бы таксама дбаю пра сваю бяспеку. Хаця мне пісалі некаторыя мужчыны, і ці то жартам, ці то не жартам, але была прапанова сустрэцца ў судзе, давайте сустрэнемся ў судзе. Давайте сустрэнемся ў судзе, і вы будете даказваць, якія вы хорошыя. Наста, як ты лічыш, чаму вось пераехаўшы ў новыя дэмакратычныя краіны, так, мы не хочам гуляць па правілах гэтых краін? То бок, окей, у нас у Беларусі няма закону, які б забараняў хатні гвалт, так, ці там харасмент. Тут гэта ўсё ёсць. Але чамусьці мы прыехалі са сваім вось гэтым, як там гэтая прыказка, з бэкграўндам, так, са сваім пірагом сюды ў чужы дом і лічым, што а нам і так окей. Чаму так адбываецца? Чаму у нас хоць мы і выступаем за дэмакратычныя каштоўнасці, мы іх прапагандуем, мы абараняем, прабачце, ахвяраў таксама і так далей. То бок мы настолькі, вось гэтая ўся наша сфера замешана ў тым, на паказ атрымліваецца, так мы гэта ўсё робім? Я не лічу, што на паказ. Ведаеш, я лічу, што мы насамрэч у гэта верым, не звяртаючы ўвагі на тое, што часам мы можам рабіць нешта не окей. Таму, ну, трэба рэфлексаваць, трэба глядзець, што вось, а што мы зараз робім? А як, вось, а да чаго гэта вядзе? Гэта было адно з пытанняў майго вось гэтага апытання. У мяне было апытанне ў выглядзе проста ананімнай формы. У мяне былі глубінныя інтэрв'ю, я з вялікай колькасцю жанчын пагаварыла. У мяне былі інтэрв'ю з эксперткамі, і адно з пытанняў у мяне вось менавіта гэтае было, асабліва да экспертак. Чаму так? Чаму мы заяўляем? Ну, як бы не мне казаць, да, адкрытай лесбійкі, якая з 20-го году атрымала проста неверагодную колькасць хейту менавіта ад беларусаў, у першага беларусаў і трошку ад беларусак, з-за таго, што я кажу, што я лесбійка, што я не маю права казаць, што я лесбійка, і адзін з каментаў быў, мне сорамна, што вы беларуска, напрыклад, таму што я лесбійка. Ну, прабачце, калі ласка. Вось, як бы я пра гэта казала з 20-го года, то бок, чакайце, мы за свабоду, але не для ўсіх, ці як гэта працуе ў вас, і не зразумела. Вось, але я згубіла думку, таму што это все вельмі эмацыйна. Чаму мы прывезлі? Тое, што я казала раней. Мы ўсе маем гэты вопыт, мы ўсе маем гэта проста ў падкорцы сваёй, і у нас нармалізаваны гвалт, вельмі доўгі час быў. І ў 20-м годзе таксама. Ну, давайте нават самі парэфлексуем, як мы рэагавалі на навіны ў 20-м годзе, як мы рэагуем зараз. Псіхіка так працуе. Мы не можам увесь час рэагаваць вельмі гостра. У мяне ў нейкі момант проста пераключылася на безэмацыйнае, толькі на фокус увагі, што можна зрабіць. Калі я даведваюся пра сітуацыю там гвалту альбо сітуацыю дзяржаўнага гвалту, палізняволення, што я магу зрабіць у гэтай сітуацыі? Калі я нічога не магу зрабіць, абавязкова безумоўна, трэба даваць сабе час, каб гэта праплакаць, адгараваць, пра гэта гаварыць, пазлавацца. Але першае, это ці можна нешта зрабіць, ці нельга. Рабі, што можаш з тым, што маеш там, дзе ты ёсць. Вось. І тое самае тут. Прыйшоў час адкрыць вочы, паглядзець праўдзе ў вочы і сказаць, а ці насамрэч мы за дэмакратычныя каштоўнасці? Мне тады пачынаюць казаць, што а ў Польшчы, значыць, няма аднаполых шлюбаў, значыць, а ў другіх краінах таксама дэмакрат... Да, гэта так і ёсць. Мы будзем гэтым прыкрывацца, ці мы будзем мяняцца самі і будаваць, ну, насамрэч дэмакратычную вольную краіну? У мяне вось гэта пытанне.
Таму першае это тое, што у нас ёсць вопыт, што з гэтым рабіць, таксама пагаворым, да? Гэта ў першую чаргу зразумець, што не, все, давайте цяпер прымем, што белае гэта белае, чорнае это чорнае, тому што мы жывем падвойным жыццём. Гэта таксама вельмі, дарэчы, энергазатратна, да? Мы кажам адное, але робім другое і скрываем гэта і ад саміх сябе, і ад другіх. А па-другое, гэта недастатковая інфарміраванасць. Я ўпэўнена, што гэта прычына ў гэтым, тому што, напрыклад, пасля вясны, пасля вось хэштэга «Хопіць гвалціць», у мяне было да мяне звярталіся жанчыны ў прыват за дапамогай, і не адзін зварот быў пра тое, што жанчына хоча зайсці ад мужа, але вельмі баіцца, таму што яна легалізавана па мужу. Таму што вялікая колькасць жанчын прыехалі, напрыклад, па працоўнай візе мужа і легалізаваліся. І вось ён яе б'е, але яна не можа зайсці, таму што калі я 5-й раз пачула, бо я баюсь дэпартацыі, вось гэтым праблема, да? Там, альбо я каплю грошы на адваката, а адвакат не патрэбен у такіх справах, да? Гэта пытанне інфарміраванасці, гэта наступны крок, які, прынамсі, я планую рабіць, гэта хадзіць, шукаць, інфарміраваць, што можна зрабіць. Калі мы кажам пра харасмент, то вось учора я была ў ЦБС, я зноў забыла, як это называецца, таму зараз падгляжу, і яны сказалі, што ёсць панствовая інспекцыя працы. Туды можна звяртацца з сваімі прапановамі, з сваімі праблемамі, і яны павінны будуць правяраць твою арганізацыю, якой ты працуеш. Што там адбылося, чаму так. ЦБС даюць кансультацыі юрыдычныя. Калі яны не у канкрэтным кейсе не могуць дапамагчы юрыдычна, яны скажуць абавязкова, да каго пайсці. Таксама я планую ісці па арганізацыях жаночых, у ідэале у вялікай колькасці краін, паўсюль, дзе ёсць беларускі, ну, не паўсюль я даеду, канешне, але прынамсі пачаць з Польшчы і Літвы, дзе большасць беларусак жыве, я хачу. І я ўжо з некаторымі ў кантакце, ўжо на сувязі, каб зразумець, якую яны падтрымку могуць даць. Юрыдычную, судовую, псіхалагічную і гэтак далей. Таму другі пункт, я лічу, што гэта інфарміраванасць. З-за гэтага мы, нібыта, жанчыны думаюць, што яны не маюць інструментаў для зменаў, таму працягваюць маўчаць. І вось тады якраз можна перайсці да пытання, а чаму жанчыны маўчаць? Так, давай. Таму што не адзін раз былі сітуацыі, і зноў кожны, я ўпэўнены, кожная зараз падумаць, ну гэта не пра мяне, это ж не я. Былі не раз сітуацыі, калі жанчыны пачыналі казаць нешта вось такое неугоднае, і яны потым не маглі знайсці працы ў беларускім грамадстве, ў міграцыі, асабліва ў журналістыцы. І я думаю, што нават імёны можна не называць, але я думаю, што шмат хто, акрамя таго, што сказаць «она істеричка», акрамя гэтага могуць яшчэ сказаць, што не, ну з ёй працаваць не буду. А тое, што чалавек кажа праўду, якая непрыемная, ніхто не будзе звяртаць увагу. Таму жанчыны насамрэч баяцца згубіць працу, жанчыны баяцца, што іх звольняць, жанчыны баяцца, што яны не знойдуць працу потым. Для мяне было проста шокам, калі гэта не адна сітуацыя. Таксама я вось я казала, што это ананімна, і я, безумоўна, клапачуся і пра бяспеку жанчын, каб іх было не пазнаць у гэтых гісторыях, таму я агучваю некаторыя прыклады тады, калі ў мяне ёсць мінімум 3 гісторыі з разных месцаў, каб ніхто не прыйшоў, не сказаў, то ты пра мяне расказала. Так што, калі што, ведаеце, гэта не яна, это іншая. Але тым не менш, некалькі разоў я ўжо чула такую гісторыю, што калі жанчына кажа, дзе яна працуе, кажуць, значит, её вот тот. Ну, вот это быў мат, вы разумееце, да? Там, займаецца з ёй сексам, скажем так. То бок, калі ты працуеш у нейкай арганізацыі, то значыць, што цябе дзярэ вось гэты чувак. Сур'ёзна? Мы вось так размаўляем пра працаўніц, якія шукаюць працу? Это не про компетенции, не про тое, я ўжо не кажу про солідарнасць, што чалавек у эміграцыі, а давайте вспомним статыстыку за 23 год, хаця яна штогод такая, што разводаў у Беларусі больш, чым бракаў, аліменты не выплочваюцца, велізарныя пазыкі па аліментах. Я, дарэчы, схусала, сказала, што не ведаю ніводную, адну ведаю, каму плацяць аліменты. Больш жанчын у маім асяроддзі разведзеныя не атрымліваюць аліменты, і я сама такая. І вось гэтыя жанчыны, гэта не вось нейкія жанчыны там, а вось гэтыя жанчыны з адным, з 2, з 3 дзецьмі выязджаюць у эміграцыю і павінны іх самастойна забяспечваць. Я не кажу ўжо про то, што тут нават няма думкі пра салідарнасць, што, можна падтрымаць працай, таму што яна адна гадуе 3 дзяцей. Пра гэта ўвогуле, мне здаецца, ніхто не думае. Таму жанчыны, першае, баяцца згубіць працу, альбо не знайсці потым. Жанчыны баяцца, што ім не павераць. Там вельмі шмат сораму, таму што,
давай будем шчырымі, ну можна ж было, правда, сказаць что-нибудь в адказ, ну можна ж было адстаяць сваімі, чого ж ты не адстаяла? Все, адразу, паніка, я дрэнная, гэта я вінавата. Ці могуць жанчыны нешта зрабіць? Могуць, безумоўна, як я класна сама сабе пытанне здаю, да? Это наступнае пытанне, што можна зрабіць? Але чаму маўчаць? Таму што не вераць, таму што вельмі шмат віктім-блеймінгу, вельмі разлавалася, чаму ўвогуле з'явіўся хэштэг «Хопіць гвалціць». І што зараз пішуць, калі ідзе суд над Дарыянам? Што пішуць, дарэчы? Ну, пішуць, што, безумоўна, ён там дрэнны і так далей. А што пісалі, калі ён яе згвалціў? Мяне, ну, вось гэта просто, я не ведаю, мяне это настолькі падкасіла. Ну, в прынцыпе, гэта і дало вось гэты, не ведаю, імпульс для таго, каб запусціць хэштэг, для таго, каб прапанаваць марш, для таго, каб яго суарганізаваць з польскімі, беларускімі, украінскімі феміністкамі. Дарэчы, там было каля 3000 чалавек, это таксама паказальна вельмі. Але я была настолькі шакавана, я спецыяльна пайшла, паглядзела польскія паблікі. Калі была навіна, што Лізу згвалцілі, і яна ў бальніцы, у польскіх пабліках быў акцэнт збольшага. Канешне, ёсць таксама нейкі суд. Збольшага быў акцэнт на тым, што гэта несправядліва, што чалавек вінен і гэтак далей, і што трэба разбірацца вось яго, як бы ўжо з ім разбірацца, што з ім рабіць. Беларускія паблікі проста ўсе як адзін пісалі пра тое, чаму яна была адна, чаму яна шлялась, чаму яна была п'яная, чаму яна была без хлопца. Сур'ёзна. Яна што, нага хлопца пятая? Ці што, чаму? Адкуль гэта ўвогуле пытанне, чаму яна была без хлопца? І вось гэта і ёсць сэнс вось нашага грамадства. Жанчына ўспрымаецца як не суб'ект, а аб'ект. Яна прыдатак да мужчыны. Яна прадмет, які належыць мужчыне. Яна не асобная адзінка. І вось калі я пабачыла гэтыя каментары, типа, а чаму яна была адна? Ну, так як пасля гэтага жанчыне сказаць, слухайце, а мяне тут як бы запрашаюць на вячэры ўвесь час, а яшчэ намякаюць на секс, а мне праца нужна, а што мне рабіць? Ну, дзе там жанчына скажа? Ну, канешне, не скажа. Канешне, будзе трываць, а часцей за ўсё яшчэ, на жаль, і будзе пагаджацца. Я ўжо не кажу пра тое, што ёсць жанчыны, якім гэта падабаецца, гэта таксама нармальна. Для мяне тут пытанне, самае вялікае, гэта пытанне выбару. Калі у жанчыны ёсць выбар, тады гэта па-іншаму. Калі жанчына прымае рашэнне, што ёй падабаюцца гэтыя ўхажванні, падабаецца флірт, ёй падабаюцца стасункі, нават з начальнікам, на здароўе. Праблема ў тым, што часцей за ўсё абавязкова будзе такая наступная. І толькі калі з'яўляецца наступная, тады жанчына разумее, тады гэтая жанчына становіцца няўгоднай, на яе абрушваецца крытыка, прыдзіркі і гэтак далей, і толькі тады становіцца зразумела, што, мабыць, пытанне не ў вялікім каханні, якое было, а пытанне ў тым, што это проста карыстанне ўладай. І, на жаль, вось такое ёсць у тым ліку і праваабарончым сектары. І калі пайшлі даходзіць слухі да мяне, пачалі пра тое, што людзі дазваляюць сабе флірт альбо секс з былымі палідзняволенымі, якія звяртаюцца дапамогай, ну вось, прабачце, для мяне гэта зашквар. Я памятаю сябе, калі мы пераехалі ў Польшчу. Мне было супер важна, што мы нават выбралі горад, там, дзе была моя сяброўка, да якой я магу звярнуцца. У тым ліку з-за гэтага мы выбралі горад такі. Я ёй урэшце не званіла, але сам факт разумення, што мне ёсць чалавек, якой я магу напісаць ці пазваніць, мне вельмі даваў вялікую падтрымку. Нам усім патрэбна падтрымка, калі мы пераязджаем. Жанчынам пасля калоніі падтрымка патрэбна, ну і мужчынам патрэбна шмат большая, так? І, безумоўна, калі табе прапануюць падтрымку, калі ты заяўляеш, што табе трэба падтрымка, да? Ты просіш там дапамагчы, зразумець, што ўвогуле рабіць, як жыць далей, табе даюць гэтую падтрымку. І калі табе паралельна цябе запрашаюць на віно, а паралельна з табой фліртуюць, а потым бах, вы ўжо і ў спальні, у вас секс, ну ці можа насамрэч жанчына, давайце будзем шчырымі, прыняць вось гэтае, ну, такое цвярозае, нармальнае рашэнне, так я гэтага хачу. І зноў-такі, калі б гэта было раз, ну, бывае, каханне на здароўе. Калі гэта не адна жанчына, у мяне пытанне вялікае. Таму гэта трэба агучваць, на жаль. Чаму жанчыны маўчаць? Это страх таксама у тым ліку фізічны. Які, як бы, абсолютно нармальная рэакцыя на пагрозы. І я, напрыклад, памятаю, як мы ў Кіеве ў 21 годзе мяне прасілі не ісці на марш, на прайд з чырвона-белым сцягам, каб не аскверніць святыню. Это цытата. І мне казалі, што нас там будзе шмат людзей, як бы праванастроеных, права-лева, якая розніца? Давайте, як бы, ёсць недзе все-таки тое, дзе мы заадно. Ну, і што гэта небяспечна фізічна. І вось я спалохалася, і потым я падумала, што ну не, вось тут вось гэты момант, калі, ну тады нічога не зменіцца.
тады якраз таки все было супербяспечна, тому што тады якраз былі свае працэсы ва ўкраіне і была ахова з паліцыі, але жанчыны баяцца фізічна таксама, тому што сталкінг гэта таксама вельмі распаўсюджаная гісторыя. Я, дарэчы, прабач, што я цябе перабіваю, узгадала, мяне вельмі гэта ўразіла. Вось я размаўляла з адным мастаком беларускім, які тут у Варшаве жыве, і ён кажа, што кожны вечар, кожную нават ноч ён заканчвае працу у сваёй майстэрні, яна знаходзіцца недзе на ўскрайку горада, і там побач нейкая вытворчасць, і там працуюць жанчыны. І ён кажа, ён да вось гэтага моманту, пакуль не з'явіўся хэштэг «Хопіць гвалціць», і пакуль не ўсе пачалі пра гэта гаварыць, ён не разумеў, чаму кожны раз, калі ён выходзіць, сядзіць жанчына, паліць, і яна заўсёды размаўляе па тэлефоне. І ён толькі потым зразумеў, што яна не размаўляла насамрэч па тэлефоне, яна рабіла выгляд, таму што бачыла пры сабе мужчыну. І я была настолькі здзіўлена, што мужчыны гэтага не разумеюць, таму што кожная з нас, мне падаецца, мужчыны так часам не робіць увечары. І добра, што пра гэта кажаш, разумееш, таму што казаць таксама трэба. Пакуль мы не будзем пра гэта казаць, не, я зараз не хачу так казаць, таму што я так скажу, пакуль мы не будзем казаць, яны не зменяць, мы кажам, мы вельмі шмат кажам, проста нас не чуюць. І, на жаль, трэба часам рабіць справаздачы пра харасмент, каб людзі баяліся, што я назову імёны, і толькі тады яны зашпілі свае шырынкі. На жаль, часам трэба казаць, называць нават імёны некаторыя, каб людзям другім было непавадна, каб яны нарэшце пачулі тое, пра што мы кажам увесь час. Кожныя 10 хвілін у свеце забіваюць жанчыну. Гэта не недзе там далёка, гэта не ў космосе, гэта ў нас. І гэта беларускі ў тым ліку. За былы тыдзень было 4 сітуацыі хатняга гвалту, дзе збілі беларуску. У эміграцыі. У эміграцыі. Я не кажу, што ў Беларусі творыцца. Я ўпэўнена, што там жахлівая сітуацыя з хатнім гвалтам, асабліва пры ўліку таго, што весь сектар развалены, у тым ліку тая частка, якая займалася падтрымкай жанчын. У эміграцыі. Гэта былыя палітзняволеныя, гэта добраахвотнікі. І тут таксама трэба гаварыць пра больш паўнавартасную рэабілітацыю пасля такіх падзеяў. Усім яна патрэбна. Але я не хачу апраўдваць гэтых мужчын тым, што ў іх быў вельмі цяжкі вопыт, з-за гэтага яны б'юць жанчын. Нельга, просто стоп, просто нельга, і ўсё. Біць нельга, харасіць нельга. Давайте просто сабе гэта запомнім і будзем з гэтым нешта рабіць. Таму пра тэлефон я ўпэўнена, што больш мужчын пра гэта не думаюць. Пра тое, як ты ніколі не брала ключ у руку, да? Конечно, даўгі ключ, а вось навошта жанчына нясе даўгі ключ вось так? Просто каб калі што ўдарыць, таму што гэта страшна ісці дадому адной. Чаму жанчыны пераходзяць вуліцу на другі бок? Чаму жанчыны не заходзяць у ліфт? Ну таму што у нас здарылася такая дзіўная сітуацыя. Мы знялі кватэру, і аказалася, што у суседняй кватэры жанчына была секс-працаўніцай. І я так, мы нават з жонкай дыскуцировали, а што з гэтым рабіць? Як бы з аднаго боку, як бы это є выбар, мне там, ну, я там все-таки гляжу, там, ці няма крыкаў, ці пабояў, да, ну, калі ёсць, бо адна сітуацыя такая была, я зайшла ў кватэру, і потым у чаце написала, што я была сведкай, з вакна было чутно, я просто папярэджу, што наступны раз я записываю гэта на камеру, гукі, нават не відэо, ну, не бачна хто, але гукі, зразумела, з якой кватэры, і вызываю паліцыю. Стала менш. Працуе. І вось пра вось гэтую гісторыю. І просто вельмі часта прыходзілі розныя мужчыны у розным стане, у суседнюю дзвер. І вось тут мне ўжо было небяспечна. Мне было небяспечна, што мае падлеткі дзяўчынкі ездзяць у ліфце, мае дочкі. Што я магу ехаць у ліфце з мужчынам, які можа быць пад чымсьці альбо п'яны, ехаць, бавіць сабе час, але ў ліфце са мной. Наўрад ці мужчыны думаюць, а чаму жанчына не хоча заходзіць са мной у ліфт? А таму што кожны мужчына думае, ну гэта ж не пра мяне, гэта не я. Але жанчыны гэтага не ведаюць, таму што 98% гвалту здараецца з боку мужчыны у бок жанчыны. Дарэчы, Наста, мне падаецца, што тут таксама могуць быць вось гэтыя інсінуацыі наконт таго, што жанчыны таксама гвалцяць, і ці у тваім даследаванні удзельнічалі мужчыны? Не, мала гэтага у хэштэге «Хопіць гвалціць» напісала не шмат мужчынаў, я ўдзячна тым, хто напісалі, і, дарэчы, мне здаецца, толькі Валдзіс Фугаш з Human Constante напісаў вельмі добры пост, а што можна зрабіць мужчынам? І вось там якраз такі, там, здаецца, гэта ён пісаў якраз парады, што
просто перайдзіце на другі бок вуліцы, калі перад вами ідзе жанчына, каб ёй не было страшна. Не заходзьце жанчыны ў ліфт. Такія простыя дзеянні, якія ад мужчын не патрабуюць вельмі шмат рэсурсаў, так? Вось, з таго, што я там знайшла, таму што хэштэг разышоўся вельмі шырако. Ён быў і ў Фейсбуку, і ў Твіттэры, а ў Твіттэры, напрыклад, у мяне няма, і я не сачу. Але, прынамсі, з таго, што я знайшла, што бачыла, дзве гісторыі толькі было ад мужчын, якія апісвалі сітуацыю гвалту, іх дачынення, і фізічнага, не, там пра фізічны быў гвалт, там пра сексуалізаванага не было. Вось, безумоўна, ёсць праблема толькі ў прапорцыях. У прапорцыях, гэта не значыць, што жанчын мы апраўдваем. Безумоўна, нельга не гвалціць, не збіваць, не гэтак далей. Але праблема яшчэ ў сацыялізацыі. Як бы зараз гэта не гучала, але вось якраз такі мужчына можа ўстаць і зайсці. У мужчыны больш шансаў ўстаць і зайсці. Ён зайдзе хутчэй за ўсё адзін, без дзяцей. Яго прымуць яго бацькі і маці, а жанчын не прымаюць. Вы ведаеце, што такая гісторыя ёсць? Што вялікая колькасць жанчын, напрыклад, калі ў сітуацыі гвалту звяртаецца да бацькоў, ім кажуць, это твае праблемы. Альбо кажуць, а што людзі скажуць? Альбо кажуць, не, ты да нас не прыедзеш жыць, ідзі да свайго мужа. І жанчыны вяртаюцца ў сітуацыі гвалту. А чаму так робяць? Таму што, зноў-такі, ты будзеш дрэннай маці, да? Калі ўсе даведаюцца, што твою дачку б'юць, ты будзеш, я так жила, і ты так жыві. Вялікая колькасць так, на жаль, мысль думае. Таму, на жаль, я не хачу казаць. Я хачу казаць пра сітуацыі гвалту ў дачыненні да мужчын тады, калі мы вырашым праблему гвалту ў дачыненні да жанчын. Проста таму, што яна шмат большая. І тая сацыялізацыя, якая ў нас ёсць, тая сістэма, якой мы жывем, яна называецца патрыархат. У гэтым моменце я ведаю, што ў вялікай колькасці людзей зараз белы шум, як толькі я кажу слова патрыархат, але гэта праўда. У той сістэме, у якой мы жывем, жанчыны гэта уразлівая група. Жанчыны гэта часцей за ўсё аб'ект, а не суб'ект. Жанчыны гэта тыя, кім можна маніпуліраваць, хто слабейшы, хто мае менш дасягу да рэсурсаў, хто мае менш мажлівасці зарабіць грошы. Для мяне была вялікая неспадзяванка, напрыклад, пра заробкі. Калі я працавала ў адной арганізацыі, яшчэ ў Беларусі, это не НДА, это фірма. І у меня даволі добрыя былі стасункі з дырэктарам, пакуль ён не накрычаў на мяне так, што я забыла ўвогуле і слова асертыўнасць, межы і ўсё астатняе. І была проста ў шоку. І ён кажа, не, ты што, я плачу аднолькава. А як можна плаціць па-рознаму, калі аднолькава працу выконваць? І потым, калі я даведваюся ўсё-такі, што на адной і той жа пазіцыі мужчыны і жанчыны атрымліваюць розныя заробкі, я кажу, глядзі, ты ж вось каза, вось яно. А ён кажа, не, так што, дык у яго сям'я, яму трэба ўтрымліваць сям'ю. Всё, кропка. А жанчыне не трэба ўтрымліваць сям'ю? Асабліва сола-маме, якіх большасць. Нас большасць. Вось і ўсё. Наста, сярод якіх сацыяльных ці прафесійных груп вось у эміграцыі найбольш распаўсюджаны харасмент? Для мяне было вялікім здзіўленнем, шчыра скажу, НДА, сектары праваабарона, таму што, здаецца, гэта ж пра правы чалавека. І мне шкада, што трэба казаць асобна правы жанчын. Нібыта правы чалавека не надта ўключаць правы жанчын. Гэта НДА сектар, гэта беларускі бізнес за мяжой, гэта палітыка. І я буду пра гэта казаць, таму што вось гэта сітуацыя не вынасіць ссоры з ізбы, яна нам, мне здаецца, робіць вельмі такую дрэнную выгоду, калі мы працягваем маўчаць. Але гэта праўда. Я ведаю, што не ўсе гісторыі ведаю асабіста ад жанчын, але ёсць прычыны давяраць, што гэта ёсць і ў палітыцы, і ў КР, і ў кабінеце, і ў офісе. Гэта медыа, і вялікая праблема ў медыа. Як бы кажуць, што агулам у свеце медыа і вышэйшыя установы навучальныя, гэта самыя такія сферы, у якіх больш за ўсё харасменту. Але гэта не так, гэта сістэма. Гэта праблема сістэмная, і таму я б магла сказаць, што яна ахоплівае абсалютна ўсе сферы. Гэта валантэрства, гэта, не ведаю, грамадская дзейнасць. Усе сферы ахоплівае. У мяне не было шчыра гісторыі на працы, напрыклад, медыкаў дакладна, да, вось каб пра мне сказалі, што вось у меня начальнік там медык, і ён мяне харасіць. Вось, але я думаю, што гэта проста таму, што мне не паспелі расказаць вось усё. Наста, чаму у нас няма інстытуту рэпутацыі? Чаму вось калі такія кейсы узнікаюць, так,
тыя ж самыя медыа альбо тыя ж самыя вышэйшыя навучальныя установы спрабуюць гэта ўсё замяць, спрабуюць зрабіць выгляд, што нічога не адбылося. Не ведаю, мне балюча ад гэтага. Ты ведаеш, як вось там не карміце прапаганду, да? Кожны раз таксама, як я заяўляла пра тое, што я лесбійка, мне казалі, типу, ты корміш прапаганду. І зараз мне будуць казаць, а я хочу сказаць, выбачайце, але мы самі нармальна налажалі тут і прапагандзе, як бы, ну, на здароўе, ну, типа, нават без прапаганды тут усё не так-то і добра, так што ўжо прапаганда тут нічого не пагоршыць, і так усё вельмі дрэнна. Я думаю, што гэта вось таксама гэтыя традыцыі, якія прымоўкі мы ведаем з дзяцінства, да? Я ўвогуле ў шоку, я толькі пасля 20 год да мяне дайшоў сэнс фразы да, чубіць, значит, любіць, нешта такое. Мне з дзяцінства гэтую фразу, да, мне фразу гэтую ў школе я чула паўсюль увесь час. Ну, это ж жах нейкі, вы што, сур'ёзна? Хто да каго праяўляе увагу, той таго, мажліва, любіць. Окей, але, ну, б'ёт, чубіць, што? Мы выраслі ў гэтым, выраслі вось у гэтых прымоўках «не вынасі ссоры з избы», выраслі ў вялікай... Вось глядзі, як цікава, да? У нас няма інстытута рэпутацыі, зато у нас ёсць вельмі класная, ну, у дрэнным сэнсе слова, класны інстытут сораму. Вось інстытут сораму у нас існуе, і жанчыны саромеюцца і не кажуць, да? А інстытуту рэпутацыі няма. Я б задала гэтае пытанне мужчынам. Я б задала мужчынам, якія, напрыклад, ведаючы, а я прынцыпова буду казаць, не буду называць імёны, але ўсе разумеюць, пра каго я. Ведаючы, што адзін з музыкаў б'е жанчын, я не бачыла ніводнага допісу ў Фейсбуку, каб хоць адзін мужчына напісаў публічна: «Дружа, перастань. Давай што-небудзь зробім, я з табой, перастань біць жанчын». Не. Але калі гэтаму мужчыну спатрэбілася дапамога, я вельмі рада, што ён папрасіў дапамогу. Я за тое, каб людзі прасілі дапамогу. Я бачыла дзесяткі паведамленняў ад іншых мужчын: «Дружа, ачуняй, я з табой, мы цябе падтрымаем». Вось і ўсё. Вось увесь адказ пра рэпутацыю. Мы не кажам самі. Ну, чаму? Таму што я думаю, што калі я скажу, як я магу сказаць «не бі жанчын, калі я сам б'ю»? Як я магу сказаць, не ведаю, не рабіце розніцу ў заробках у 3-4 разы, калі я сам так раблю? Вось і маўчаць. Мне здаецца, за гэта кругавая парука, гэта рукапажатства называецца. Гэта тое, што мы намагаемся нешта зрабіць, таму давайце вось будзем скрываць. А я, напрыклад, хацела пагучыць, што Марфа Рабкова атрымала такі тэрмін не за 20-й год, што ёсць доказы таго, што частку гэтага тэрміна ёй накінулі за справу 16-го году, якую супраць яе распачаў чалавек, які потым у эміграцыі быў у палітыцы, і ніхто яму слова не сказаў. І ён ні разу за 4 гады не сказаў «выбачайце». І ўвогуле вось гэта переабуванне, якое было і ў сферы культуры, і мастацтва, і тэлевізіі. Калі гэта мужчына, я не бачыла, будь здорова, я не бачыла, каб мужчыны казалі: «Слухайце, а я там вось як бы працаваў вось там, насамрэч, вось я зразумеў, што гэта фігня, і мне вось шчыра шкада». Я не бачыла такіх пастоў амаль, што я не бачыла такіх публічных заяваў. Я бачыла: «А цяпер я такі герой, глядзіце, я цяпер тут з вамі». А Марфа сидзіць, а чалавек быў у палітыцы, чалавек быў рукапажатны, чалавека паважалі і гэтак далей. Наста, што трэба зрабіць, каб гэта ўсё змяніць? З чаго нам трэба пачынаць? Таму што нейкая роспач проста калі слухаць. Не роспач. Я таксама, да, это трэцяе пытанне, якое было мне вельмі важна вось у гэтым, як бы, у гэтай справаздачы апісаць, таму што, слухайце, калі мне кажуць там, типа, ты борешся за права жанчын, а я кажу, што не, я не барусь. Чаму? Таму што я не хачу прысвяціць гэта і так, як бы, няпростае з розных пунктаў гледжання геапалітыкі жыццё барацьбе. Я не хачу бароцца, я хачу жыць. Я ўвогуле хачу рабіць тое, што я раблю. Кахаць, радавацца, вандраваць, дарыць цяпло, падтрымліваць людзей. Таму я не хачу бароцца, і я не хачу бароцца з харасментам. Я хачу, але часам трэба агучваць. Я хачу агучыць гэтую праблему, каб мы ўсе задумаліся. Такую, канешне, роль я на сябе взяла. Так это... Ну, як ёсць, паспрабаваць, прынамсі. Агучыць, каб мы нешта з гэтым пачалі рабіць. І я хачу падтрымліваць. Я хачу падтрымліваць жанчын. Я хачу падтрымліваць мужчын, якія будуць казаць: «Я зразумеў, што я не меў рацыю. Я вось не меў рацыю, і я буду спрабаваць гэтым нешта зрабіць». Вось я хачу такіх людзей падтрымліваць. Я хачу падтрымліваць жанчын. Я хачу казаць, што гэта не твая віна. Гэта не ты вінаватая, што цябе збілі. Я хачу казаць, што
ну, у прынцыпе, я кажу, не заўсёды гэта чуюць, але ну, калі я даведаюся, што у жанчын нізкі заробак, і з-за гэтага жанчыны не афармляюць афіцыйна, каб не плаціць яшчэ і падаткі і ЗУС, а ў Польшчы падвярнуць нагу каштуе 2000 злотых. Гэта 450 евро, калі ў цябе няма ЗУСа. А я разумею, чаму жанчыны не плацяць, таму што як бы з 1000 евро заробку у эміграцыі на цябе з дзіцёнкам, з арэнднай кватэрай, яшчэ 300 евро заплаціць ЗУС і падаткаў, у цябе застаецца 700. На гэта немагчыма выжыць. І жанчыны на гэта пагаджаюцца. І тады я задаю гэтым жанчынам не адной пытанне. Ці ты насамрэч думаеш, што твае кіраўнікі зарабляюць 1000? Вось і ўсё. Таму што рабіць? Падтрымліваць адна адну, у першую чаргу, падтрымліваць жанчын, верыць жанчынам. Сітуацыі, калі жанчыны хлусяць, іх настолькі мала. Я ўпэўнена, што, безумоўна, некалі бываюць гісторыі, калі жанчына хоча выкарыстаць сітуацыю сабе на карысці, там, схлусіць на здароўе. Гэта мізэрны адсотак, які не варты таго, каб не верыць усім астатнім. Таму падтрымліваць жанчын. Што можна зрабіць, калі ў вас ёсць жаданне падтрымаць? Калі ласка, я звяжу вас з людзьмі, якія праводзяць, напрыклад, трэнінгі па асертыўнасці. Гэта вельмі важна. Гэта вельмі карысная практыка, якая вельмі дапамагае, вельмі мяняе жыццё жанчын, у тым ліку маё жыццё некалі эта практыка змяніла. Гэта трэнінгі самаабароны. Трэнінгі, ну, самаабароны мне не надта падабаецца, таму што проста навучыць жанчыну адбівацца, гэта, канешне, добра, але лепей ўсё-такі пераканаць яе, што ў яе ёсць гэта моц, каб яна сама ў сябе верыла. Рабіць трэнінгі, рабіць розныя мерапрыемствы для жанчын, рабіць інфармацыйныя кампаніі, чым я займуся пасля гэтай справаздачы, гэта інфарміраваць, куды можна пайсці, дзе можна ўзяць падтрымку. Ну і зноў, бачыш, і я туды ж. Я кажу, што мы можам зрабіць з жанчынамі. А я б хацела сказаць з мужчынамі, што зрабіць. Першае, проста перастаньце, калі ласка. Проста зразумейце, што ўжо не той час. Я разумею, што мы ўсе выраслі ў іншай сітуацыі з іншымі перакананнямі, але зараз прыйшоў час зразумець, што гэта не добра, што гэта перашкаджае нам будаваць тое, што мы хочам. Гэта перашкаджае нам жыць спакойна, жыць у задавальненні, жыць з павагай адзін да аднаго. Калі я зневажаю другога, я не паверу, што я буду да сябе добра ставіцца. Я не паверу, што мне будзе спакойна спацца. Вось і ўсё. Наста, я ведаю, што ты намінаваная на прэмію праваабаронца года. Так. Я тебе віншую і, конечно, жадаю, каб ты і стала яе. Дзякуй. Я, шчыра кажучы, не бачыла вось гэтую сувязь паміж мной і нейкімі афіцыйнымі праваабарончымі там назвамі. Хаця я нават некалі, дарэчы, дзякуючы правой ініцыятыве, яшчэ ва ўкраіне яны пачыналі і заканчвалі мы ўжо пасля пачатку паўнамаштабнага ўторгнення ўжо ў Польшчы курс вось праваабарончы. Мне нават ёсць вось дыплом, але мой перфекцыянізм не дазваляў мне сабе называць праваабаронцы, таму што я лічу, што праваабаронцы это тыя, хто пішуць вялікія дакументы, скаргі і гэтак далей. А я пісаць не люблю. Я люблю гаварыць, як усе ўжо зразумелі. Я умею гаварыць, я умею дамаўляцца, я умею падтрымліваць, і я гэта раблю. Але я ніколі не звязвала сябе з гэтай сферай, і шчыра кажучы, калі я бачыла пра гэту, я ведаю гэту намінацыю, это Беларускі дом правоў чалавека, я сачыла, я ведаю людзей, якія атрымлівалі ў розных гадах гэтай намінацыі, але я ніколі не думала, што гэта пра мяне гісторыя, таму ў гэтым годзе для мяне шчыра было як бы неспадзянкай тое, што я пайшла ў лонг-ліст у 10 чалавек. Для мяне было не меншай неспадзянкай, што там было 7 жанчын і 3 мужчыны. І для мяне гэта таксама важны вельмі момант. І так, калі я даведалася, што я ўвайшла ў шорт-ліст, шчыра для мяне гэта ўжо ўзнагарода. Я не ведаю, ці я атрымаю яе гэтую ўзнагароду, але для мяне абсалютна окей, калі гэта будзе нехта іншы, там 2 жанчыны і мужчыны намінаваныя, але для мяне вось гэта ўжо вельмі вялікі знак таго, што ўсё-такі нейкія змены ў грамадстве ёсць, таму што я не пагугліла ўсіх, але пагугліла большасць тых, хто атрымлівалі гэтую ўзнагароду цягам усіх год, колькі існуе прэмія, і я пакуль што не знайшла, каб там была намінавана, альбо намінавана, не ведаю, але прынамсі, каб атрымала ўзнагароду жанчына, якая займаецца менавіта правамі жанчын. Жанчына, якая называе сябе феміністкай адкрыта. І там не было людзей, якія адкрытыя ЛГБТК людзі. І вось гэта для мяне такі важны знак перамены ў грамадстве, што вось гэта вельмі важна. Я вельмі ўдзячна за намінацыю, нават не за вынікі, які будзе вядома ў аўторак, але я ўдзячна за намінацыю проста таму, што нам патрэбна таксама падтрымка усім, і мужчынам, і жанчынам. Нам трэба разумець, як бы атрымліваць зворотную сувязь
бо крытыкі мы вельмі шмат умеем атрымліваць, так, і крытыкаваць адно аднаго, не заўсёды як бы зваротная сувязь высокай якасці. А вось як бы паказваць, адзначаць, што так, мы бачым, гэта насамрэч важна, гэта вельмі важна для мяне, і я лічу, што гэта важна для ўсёй фем-супольнасці, і, безумоўна, я ўдзячна калежанкам, таму што прымаючы сваю частку, не зліваючыся з гэтай адказнасці, пры гэтым я разумею, што да мяне была не адна і не дзве жанчыны, якія гэтую ўсю справу рабілі доўгі час у Беларусі. І я ўдзячна, безумоўна, кожнай. Наста, дзякую табе вялікі. Апошняе вельмі караценькае пытанне. Даклад будзе апублікаваны у панядзелак. Да, там не будзе імёнаў, не перажывайце. Ён будзе апублікаваны ў панядзелак на сайце правовой ініцыятывы у 2 гадзіны таксама па польскім часе, у 3 па літоўскім, здаецца, ці ў 3 па-польскім, у 4 па-літоўскім. Але, тым не менш, яшчэ будзе прэс-канферэнцыя, на якую могуць патрапіць насамрэч усе жадаючыя, і гэтая прэс-канферэнцыя будзе трансліравацца ў YouTube-канале правовой ініцыятывы і застанецца там навекі вечная. Так што, калі вы не падключыся, вы зможаце пазней паглядзець. На прэс-канферэнцыі я распавяду пра што. У прынцыпе, пра тое, пра што мы сёння пагаварылі, толькі трошку больш з прыкладамі, якія напісаныя ў гэтай справаздачы. Дзякуй вялікі вам за то, што паклікалі. Дзякую, што пра гэта гаворыце. Дзякую, Наста. Я нагадаю, што маёй сённяшняй госцей была Наста Базар, нізавая актывістка, гендерная экспертка. Мы размаўлялі пра сітуацыю з беларускімі жанчынамі ў эміграцыі, пра сітуацыю сексуалізаванага харасменту і нават гвалту. Што ж, заставайцеся з намі. У нас вось ужо ў спіну мне дуе Дзміцер Лукашук. Не хвалюйцеся, хто хвалюецца і пытаецца, дзе там Дзміцер. Бачыш, вось так вось бывае. Добрага дня, сябры.